Вітаю ўсіх сябры, вітаю на канале Ласкатухі, на нашым першым стрыме. Напішыце, калі ласачка, хто ўжо падключыўся, ці нас чутно, ці нас бачна, як гук, як карцінка. Вітаю, Яна і Міхась. Вітаю, Михаїл, вітаю, Вітаю. Оля. Прывітанне. І вітаю, глядачі, калі ви тут ёсць. Як кажуць, першы там блін комам, але спадзяюся, у нас будзе смачная ладка. Так, Яна, прадстаў нашага доўгачаканага госця. Так, у нас у гасцях сёння Михаил Волчак. Михаил Волчак, ён 20 плюс гадоў мае досведу арганізацыі стварэння супольнасцяў, нефармальных калектываў, тэматычных клубаў, арганізацый і мае вось гэты прыклаў свой гэты практычны весь досвед і напісаў такі вялікую працу, кнігу напісаў на 500 плюс сторонак. Каб ужо падсумаваць, прачытаў шмат тэорыі для гэтай кнігі, падрыхтаваў шмат малюнкаў і ў дадатак да гэтай працы кнігі яшчэ і стварыў курс для беларусаў, які пачнецца ў верасні. Это курс там уключае, я паглядзела, у меня вочы полезли на столь, што так шмат працы было зроблена, 40 онлайн заняткаў, семінары практычныя, разбор кейсаў, потым там яшчэ шмат чаго, спіс увесь не запомніла, але зразумела, што чалавек проста з галавой акунуўся вось у гэтую тэму сацыётэхнікі. Вось, і практычна, і тэарэтычна. І вось мы вырашылі, што беларусам вельмі цікава гэта тэма, і нам асабіста волі мне, як такім актывісткам, зразумець, увогуле мы правільна там усё робім, ці мы абы што робім з пункту гледжання тэорыі і вось гэтага вялікага досведа. Таму хацелі вось выкарыстаць магчымасць, каб і мы самі задалі пытанні, і гледачы задалі пытанне. Вось мне здаецца, гэта добра, што ў нас увогуле такая онлайн-супольнасць акурат зараз у гэтую секунду створана, і мы можам задаваць пытанні адно аднаму. Задаваць, калі ласка, пытанні. Пачну я. Пытанне да Михаіла. Михаіл, вось я расказала ўсім зараз, наколькі вялізную працу ты зрабіў, і практычную, і тэарэтычную. А скажы, калі ласка, што вось увогуле такое сацыятэхніка, вось з вышыні твайго досведу, вось нам усім простым людзям, хто першы раз, можа, чуе гэта слова, такое сур'ёзнае оно выглядае, што гэта? Што такое сацыятэхніка? І чаму нам важна яе ведаць, калі мы хочам пабудаваць супольнасці? Окей. Калі проста, гэта магчыма такі набор ведаў і практык, да? Вось па пабудове супольнасці. Вось, калі вельмі проста, каб не перагрузіць нікога на пачатку, як мінімум, размовы, вось так это. Гэта набор, да, уласнага досведу і ведаў, якія звязаны непасрэдна з пабудовай супольнасці. Вось так. Ёсць такая навуковая там дысцыпліна, прафесіяналы сядзяць, займаюцца і распрацавалі шмат гэтых класіфікацый, катэгорый, як там прынцыпаў, як будаваць супольнасць. Я такога не бачыў, але калі я ўжо штосьці ёсць, это насамрэч вельмі цікава даведацца, і таму я гэтым заняўся. Я хачу, каб гэта стала дысцыплінай, і не толькі ў якіхсь там такіх мудрагелістых універсітэтах, але ў школах таксама, такіх, школах. І каб мы сацыялізаваліся ў тым ліку з гэтай ведай, да, з разуменнем, што ёсць супольнасць, да? Таму што супольнасць ляжыць па сутнасці ў аснове ўсіх грамадстваў, і трэба гэта ведаць. Гэта такая базовая веда. Чысціць зубы, напрыклад, там лічыць да 10, як мінімум, да, і будаваць супольнасці. Вось гэта магчыма трэцяе, што трэба ведаць. Мы ж, так. Цалкам згодна. Воля, давай, можа, ты пытанне цябе ёсць?
Хімія У мяне ёсць, але мне такое больш не абагульненнае, канкрэтнае. Мне вельмі таксама як актывістку, як ты сказала, як сяброўку асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, там нейкую прадстаўніцу беларускай дыяспоры ў ЗША, вельмі шмат цікавіць вось такіх практычных момантаў па пабудове беларускіх, развіццю беларускіх кам'юніці, суполак. Мы ўсе добра ведаем, што ў 20-м годзе тут суполкі ў кожнай краіне, не толькі ў Амерыцы, раслі як грыбы, як кажуць у нас тут актывісты, таму што была вялікая мэта, там вельмі людзей шмат, кажуць, гора і боль заўсёды аб'ядноўвае людзей больш за ўсё. І сапраўды людзі былі актыўныя, шмат што аб'ядноўвалася, але потым паступова, калі ўжо мы звыкліся да гэтага болю, уже эмпатыя не столькі аб'ядноўвае, і паступова мы бачым вялікі адток гэтых людзей, актывістаў з суполак. І зараз вельмі цяжка знайсці нейкую агульную мэту, якая б аб'ядноўвала гэтай суполкі, і людзі неактыўныя. І мне вось падаецца, што калі ты проста беларус, там, я не ведаю, я беларус Мічыгана, мне вось на гэтай тэме вельмі цяжка аб'яднаць людзей, асабліва калі людзі не там беларускамоўныя, яны пойдуць там, я не ведаю, да рускіх на шашлыкі ці яшчэ штосьці. Я ведаю такое доўгае пытанне, вось як зараз у 2025 годзе знайсці гэтую мэту, чым усім нашым лакальным суполкам ці вялікім арганізацыям можна менавіта беларусаў аб'яднаць. Зараз будзе лекцыя на гадзіну, рэшта стрыма будзе адказ на пытанне. Это пытанне могу, я адпавядаю, так? Правильно? Окей, хорошо. Глядзі, тут же, бачыш, цікава, мы, так вот, как бы слово супольнасць выкарыстоўваецца вельмі свабодна, да? Яно гучыць не кепска, там не так шмат зычных літараў, вось, але, што гэта ёсць, да? Мы, напрыклад, часта можам у кантэксце рэлігійнай супольнасці штосьці пачуць, да, там, каталікі, там, і яшчэ хтосьці, вось, можам у кантэксце нейкай лакалізацыі, да, тэрыторыі таксама гэта слова пачуць, вось, яшчэ ёсць, напрыклад, у кантэксце нейкіх агульных інтарэсаў мы можам чуць пра супольнасці, да, напрыклад, тыя ж палітычныя партыі, гэта таксама у іх аснове ляжыць менавіта вось гэтая нефармальная група, да, я просто хочу сказаць пра мяжу сваёй кнігі, да, вось, і наогул, чым я как бы маю кампетэнцыю, да, гэта і кампетэнцыю тэарэтычную і практычную, гэта вось малыя калектывы нефармальныя, да, малыя нефармальныя калектывы, гэта, назовем так, у аснове гэтых калектываў, там ад 2 да, на макс там 25 чалавек, да, вось, і вось я у гэтых рамках могу гаварыць. Дык вось, ёсць жа агульны інтарэс, да, які нас неяк там збірае ў штосьці, ёсць агульная сітуацыя, гэта вось, Ольга, тое, што ты насамрэч узгадала, звязанае з трапленнем групы людзей у пэўную нейкі набор умоваў, да, вось, і гэтыя умовы могуць не адпавядаць нейкаму ідэальнаму ці звыкламу бачанню людзей для іх нармальнага там, напрыклад, развіцця ці проста рэпрадукцыі жыцця, да, вось, і таму людзі пачынаюць збірацца, каб гэта ўсё вырашыць. Ёсць нейкае дзеянне, да, мы хочам пабудаваць мост, там, не ведаю, на Манхэттен, ці яшчэ куды-небудзь. Вось, там таксама ўзнікае група людзей, да, вось, якая гэтым зацікаўлена, да, вось, і гэтак далей. Ёсць яшчэ супольнасць практыкі, вось, да, мы доктары сабраліся, да, вось, і мы гэта разумеем сваю мову, да, мы разумеем, як мы працуем, у нас шмат ёсць нейкіх такіх скрыптаў унутраных. Вось, і вось гэта ўсё трэба, як бы, калі мы кажам слова супольнасць, трохі так, як бы, адрозніваць, да, таму што інакш слова становіцца усе, як бы, такім вельмі ёмістым і шырокім і губляе межы, да, вось, а ў супольнасці межы, дарэчы, вельмі хорошо абазначаны. Вось, гэта так. Всё, для пачатку, думаю, затравку кіну, так, трохі. Але, ведаеш, я вось паглядзела твои відэо, я скіну сябры спасылачкі на YouTube-канал Міхася, і соцсеткі, і там была такая вельмі цікавая рэч, ты сказаў, што мэты, гэта вельмі такая слабая матывацыя, што лепей, калі каштоўнасці аб'ядноўваюць суполкі. Можаш трошкі падрабязней пра гэта? Да, на далёкіх дыстанцыях мэта, як бы, у людзей там насамрэч не так шмат мэт, калі іх
можна палічыць на пальцах, вось, але шляхоў вельмі шмат, да, у нас такая ёсць традыцыйная гісторыя, што вось да адной мэты можна прыйсці шматлікімі шляхамі. І тут пачынаецца пытанне, што ёсць мэта, да, што наогул, як бы так, я больш адыходжу ад слова мэты, і мне больш пасуе слова ідэал, да, таму што, умоўна кажучы, у нас ёсць вось рэчаіснасць, да, у якой мы існуем, і ёсць нейкі ідэальны свет, і мы хочам, па сутнасці, вот как бы выправіць рэальны свет да бліжэй да ідэальнага, да, вось як бы падправіць там штосьці падрамантаваць, а может быть радыкальна змяніць у залежнасці ад групы, якую мы трапляем, да, і вось тут узнікае, ну, такая цікавая рэч, да. Ось, мы бачым гэты ідэал і яго пэўную там, не ведаю, глыбіню гэтага ідэала. Вось, наколькі мы яго апісалі ў сваёй галаве, наколькі мы апісалі разам яго, вось, ці індывідуальна. Вось. І вось ад гэтага залежыць, бачыце, напрыклад, сказаць там, не ведаю, вот, хачу там, напрыклад, ну, умоўна кажучы, каб горад зазелянеў, да? Ці там, каб грамадства было дэмакратычным, ці, напрыклад, хачу лікаваць людзей, да, вось, і іх ну, каб яны былі здаровыя. І вось тут, бачыце, ёсць шмат як бы шляхоў да гэтых мэтаў. Як толькі мы пачынаем дэталізаваць мэты, туды ўжо укладаюцца каштоўнасці, пра якія вось, Вольга, ты узгадваеш, да? І каштоўнасці гэта то, як будзе ісці да мэты, да? Гэта група, калектыў, да? Вось. І тут узнікае шмат як бы такіх унутраных дыскусій, да? Што ёсць каштоўнасць для 2 ці 3 ці 5 людзей, да, умоўна кажучы, я пра калектывы такога маштаба кажу, да, таму што пра вялікшае там таксама насамрэч падобнае дзейнічае, ну проста там ужо тэма зусім вялікая. Вось. І на базе дыскусій пра каштоўнасці, сінхранізацыі нейкіх вось у галаве, што ёсць каштоўнасць і практыкі гэтых каштоўнасцей, мы можам дайсці нашмат далей, да, таму што каштоўнасці утрымліваюць пэўныя шаблоны, такія паттерны, да, якія трымаюцца ў галаве дольш, прасцей, і іх прасцей спрактыкаваць, чым цэлы ідэал. Таму вось я кажу, што мэта ёсць слабы, як бы такі слабы трыгер для слабых сувязяў. Ён стварае сувязі, яны слабыя, але яны могуць быць доўгія. Вось гэта не забываем, што слабыя сувязі насамрэч звычайна даўжэй, чым моцныя. Да? Хаця, ну, ёсць выключэнні, я не спрашаю. Вось, напрыклад, сем'і, да, часам там ствараюцца больш моцныя і доўгія сувязі. Вось, ну, вось так, адпавёў, спадзяюся. Трохі. Так, вельмі вось Воля класнае пытанне задала, і вось Михаил не спадабалася, як вось удакладнілі ўсё гэта, наколькі важна вось гэта каштоўнаснае ядро, нават больш, я так зразумела, важнае, чым мэты для захавання вось гэтай супольнасці як мага даўжэй і як мага мацней. І таму у мяне пытанне, а вось як з беларускімі супольнасцямі? І я разумею, што ты ўжо падкрэсліў дакладна, што так, гэта вось супольнасць толькі 25 чалавек, не будзем зараз за межы кваліфікацыі як бы выходзіць. Але ўсё ж такі я паспрабую выцягнуць з сябе інфармацыю. А вось як, гледзячы на вось усе разныя беларускія супольнасці, як ты думаеш, вось, чаго не хапае, якіх там, не ведаю, каштоўнасцяў, можа, не хапае ў нас аднолькавых, можа, не хапае размоваў, вось, чаго не хапае, вось, каб сфармаваць больш моцнае ядро, таму што, ну, заўсёды ёсць куды расці, я не кажу, што ў нас няма каштоўнаснага ядра, але вось, чаго, на твой погляд, трэба было бы вось дадаць, саліць для менавіта гэтага важнага ядра каштоўнаснага? Ну, ведаю, яшчэ хачу вот этот цікавы такой, я з Ольгай трохі там да запісу всяго там вот праз гэтых геронталогіі размаўляў, да, вось, і тут цікава, ну, гэта па сутнасці, назовем так, геронталогія, там гэта, ну, назовем, дысцыпліна, якая фокусуецца на працягласці жыцця там жывых арганізмаў, да, вось, але вось, ну, супольнасць... Моя улюбёная тэма. Окей, ну, значит, окей. Пра яе загаворым. Але, бачыш, атрымліваецца, супольнасць таксама жывы арганізм, да, вось, і ну, па маіх назіраннях, па таму, што я смог злапаць з кніжак, да, вось, сярэдняя фаза вось гэтага жыцця першай генерацыі мікракалектываў, гэтых нефармальных, 3-3,5 гады, вось гэта першае пакаленне.
яно, вось вы можете, дарэчы, заўважыць, я калі сочыце, не ведаю, за навінамі чытаць, я трохі дэфармавана ў плане вось чытання навінаў. Я заўсёды, калі чытаю навіну, я спрабую знайсці там супольнасць. Да? Ці ёсць там яна, ці няма. Таму што насамрэч формаў аб'яднання людзей ёсць шмат. Да? Супольнасць гэта толькі адзін з такіх, як бы, назовем, сацыябіялагічных вось, да, гісторый, якой дазваляе людзям, як бы, кудысьці рухацца, да, у нейкіх там працягваць ці свой від, да, ці працягваць, не ведаю, там штосьці свой ідэал, да, так від ідэал, ну так вось дзесьці можа аб'ядноўвацца. Таму ў гэтай гісторыі важна не глядзець на супольнасці, не шкадаваць, калі яны распадаюцца. Важна, каб від працягваўся, да. Вось у гэтым гісторыя, да, што малыя калектывы гэта па сутнасці для большасці грамадзянаў сусвета там ці грамадзянаў Беларусі, тут насамрэч не так важна гэта, да. Гэта першы ці нейкі там 120-ы досвед працы ў групе, да, і такія, і, напрыклад, калі вось я, напрыклад, падлетак, да, і я хачу пачаць жыццё ў гэтым грамадстве, я пачынаю ствараць вось падобныя групы, да, там 3, 5, 10 чалавек, вось тут там, напрыклад, гэтыя ролеры ездзяць, я за імі назіраю, схожу з псом, я ўжо такой трохі дарослы, схожу з псом, назіраю, як яны працуюць, да, і для іх вось фарміраваць такую групу, там унутры неяк структуравацца і маніфеставаць сабе, да, такой прайд зрабіць, да, умоўна кажуць, як там львы ходзяць па лесу у адзіночку, а пасля яны ўсё ж таки збіраюцца ў групу, да, і маніфестуюць. Вот тое самае как бы з падлеткамі, і далей гэтыя групы можна як бы працягваць, ну, больш дэтальна, да, там хтосьці збіраецца на Джамалунгму, хтосьці будуе мост, да, хтосьці змяняе там, не ведаю, адукацыйную сістэму, да, вось, і гэтак далей. І вось гэтыя групы, которые узнікаюць, яны знікаюць таксама. Вось, і гэта трэба прызнаць. Это трохі так сумнавата гучыць псіхалагічна для чалавека, да, вось, мы там сабрались, мы зрабілі шмат, як было здорава, да, мы шмат зрабілі, але зараз чамусьці мы разыходзім. Это натуральны працэс, і гэта нават, калі чалавек шмат разоў вось гэты цыклы пройдзе, любы, ну, гэта атрымліваецца такая вось грамадская адукацыя, да, которую пакуль мы атрымліваем праз жыццё, но я вось казаў на пачатку, што пасля чысціць зубы, да, і што там было другое, і лічыць до 10, вось трэба займацца супольнасцю. Вось гэта гісторыя менавіта пра ну, вось ты кажаш, Яна, да, што як это працягнуць. А вось ніяк не трэба мучыцца з гэтым, да? З гэтым не трэба вазіцца, таму што чалавек, які атрымаў досвед у адной супольнасці, ён ці яна змогуць стварыць ці долучыцца да нейкіх існуючых супольнасцяў, да? Это такое пастаяннае вось пераціканне, да? Супольнасць гэта не ёсць структура, якая застыла ў часе, да, і можа быць застыла ў часе. Это вось да Вольгі звяртаюся. Мы казалі там пра гэты, боже, как там, арганізацыю. Я пытаю, што такое арганізацыя? Ну, я пытал у галаве себе, как бы хотел задать тебе питание, что есть организация. Так вот, организация формальная, мы можем написать статут нейкі, да, вось, і гэты статут, калі не знішчыць пажар, там, не веду, нацисты ці астероид, які ўпадзе на землю, ён можа 1000 год лежаць, і гэта структура будзе зафіксавана, будзе говорить, ну вось тут прэзіс, віцэ-прэзіс, там, і гэтак далей, як это все выбіраецца, як усё функцыянуе, да, нейкую такую матрицу, которая нібыта статычна. Так вось, гэта малыя калектывы, і нават вялікія, насамрэч, да, яны пастаянна ў дынаміцы, да, вось, напрыклад, калі мы пра малы калектыў кажам, ён перажывае за гэты 3,5 гады там 8 этапаў, да, ось, і калі гэта не разумець, атрымліваецца, што, о боже, там пасварылись, калі мы навіны чытаем, хто-то там пасварыўся, ты думаеш, ну вось гэта фаза, яны прыйшлі ў гэту фазу, асабліва, калі назіраеш за нейкай з'явай даволі працягла, там, не ведаю, чытаеш, не веду, нашу Ніву, она спецыяліст па вось гэтых эмацыйных выхадах, да, потому что на кожным этапе малы калектыў мае сваю дамінанту, да, такую назовем ну, такую
і псіхаінтэлектуальную дамінанту, да, вось, і гэта, ну, я такое слово сказалі, спадзяюся, все зразумелі. І гэта дамінанта, вось, яна першая палова гады адна, пасля яна плавна трансфармуецца ў другую, да, і вось, і тут, калі мы, напрыклад, ведаем геронталогію чалавека, да, то вось гэта дамінанта на працягу нашага ўзросту, ну, там жыцця таксама змяняецца, да? Вось падобная супольнасць. Вось гэта матрыца, як бы, она накладваецца, матрыца жыцця чалавека, калі ее так сціснуць, да, у 3,5 гады, яна хорошо накладваецца на тое, што мы называем супольнасцю, да? На пачатку мы як бы рвем, пасля мы хочам нейкай там аддзялення чагосьці, пасля мы сварымся паміж сабой, пасля сварак мы стамляемся, да, выходзім нейкую фазу там залатога веку, да, пасля гэты залаты век прадукуе самыя дасканалыя формы, а пасля супольнасць знікае і застаюцца гэтыя артефакты, да, такая мемарыяльная фаза, которую, калі пакапаць, можна там цікавага накапаць. Я таксама Ользе пра гэта вже казаў да пачатку. Да пачатку, магчыма, адбылося шмат цікавага, але окей. Ну ўсё, павёў. Дарэчы, вось тут Ігор Іванов, па-першае, вітаем вас, вельмі прыемна, што вы далучыліся. Гэта выдавец Карына Прэс з Лондона. Вось якраз пытаецца ў тэму. Чым супольнасць адрозніваецца ад арганізацыі, установы ці бізнесу? Окей, ну, насамрэч, да, пытанне хорошае, што наогул яно з'явілася, таму што людзі вельмі часта выкарыстоўваюць слова арганізацыя, замяняючы насамрэч супольнасць, ці часам наадварот. Установа, бізнес, насамрэч, мы кажам, я не кажу пра юрыдычныя канструкты, да, якія мы ствараем у наших грамадствах, да, потому что есть законодаўство, да, и часто, як бы, то, что кладецца ў законодаўство, да, мы пасля праз розныя там інстытуты сацыялізацыі, як школа, універсітэт, праца, сям'я, мы ўспрымаем словы, якія хтосьці запісаў у законы, да, у гэтыя, ну, рэгуляцыі такіх вялікіх грамад, да, вялікіх грамадстваў. Вось. І таму мы гэтыя словы злапалі, таму што яны круцяцца ў навінах усюды, вось, і спрабуем на гэтую рэчаіснасць як бы накласці. Вось. І гэта першы такі ўзровень, ну, назовем так, прысутнасці ў матрыцы, да. Вось. І гэтую матрыцу, как бы, я вось у сваёй, ну, і ў тым ліку кнізе, і ў галаве я спрабую разбураць. Гэта насамрэч не так лёгка, да? Таму, калі, напрыклад, казаць ось арганізацыя, адкуль мы гэта слова чырпанулі, да? Калі гэта, напрыклад, нейкія законодаўства, то там такая пазітывісткая легальная структура опісваецца, да? Што ёсць, што мусіць быць там грамадская арганізацыя, не ведаю, ці нейкай камерцыйнай арганізацыі, вось. Установа, ну, наогул тут цікавая гісторыя, што ну, я як успрымаю зараз у гэтым пытанні установу, гэта нейкая інстытуцыя, да, якая як бы ствараецца грамадзянамі, да, якія маюць, не ведаю, ці пэўную аўтаномію, ці пэўную дзяржаву сваю, да, і вось у межах гэтай, ну, установа выконвае нейкую такую пастаянную нудную функцыю, которая всім патрэбна, але ніхто не хоча выконваць, да? Вось. І існуе, да? Вось. Гэта таксама блізка к чамусьці фармальнаму, таму што злучаецца у пэўным сэнсе ці вельмі далёкім ідэалам, да, ці вельмі вялікімі групамі, да? Вось я зноў кажу, што я больш на нефармальных малых калектывах, да? Вось установа гэта ўжо што-то вялікае, гэта ўжо тое, што працуе на цэлае грамадства, которое мільёны, там дзесяткі мільёнаў уключаюць. Вось. Ну, гэта такая асноўная розніца, што большасць, вот слова бізнес, напрыклад, да, таксама можа быць валам супольнасцяў, да, якія ствараюць бізнесы, да, сваі, вось, там, і іх круцяць. Але бізнес гэта форма, там, умоўна кажучы, эканамічнай актыўнасці, да, супольнасці. Вось. Ці асобнага чалавека, да, ці нават установы, да, вось. А сама супольнасць гэта пэўная, назовем так, група людзей аб'яднаная, да, нейкай візіяй будучыні, вось, і дзейнічае згодна з гэтай візіяй, да, я даю такое грубае вызначэнне, вось, у гэту візію укладаецца вось гэты ідэал, вось, і шлях да яго, а шлях да яго праходзіць праз гэта пытанне, як і якім чынам, да, як это мы каштоўнасці казалі, да, ўжо, а якім чынам гэта культура, да. Вось. Вядома, і ў бізнесе, і ў установах таксама могуць быць прапісаны нейкія структуры, да? А ў супольнасці, вось як я ўжо казаў, гэта такая соцыябіялагічная нейкая рэч, да? Яна і ідзе на аснове біялогіі,
вось, і на аснове нейкіх сацыяльных нашых структур, да, што мы спрабуем, как бы у супольнасцях больш біялогіі, чым у установе, да. Адпавяду так, в установе вельмі шмат права, вось, а в бізнесе вельмі шмат грошай, да, вось, арганізацыі там таксама вельмі шмат права, а ў супольнасці вельмі шмат чалавека, да, который хоча змяніць гэты свет. Свет, что такое свет? Свет может быть унутры сябе, да, і свет может быть навакольны. Ці просто задаволіць нейкую патрэбу, да. Такія таксама супольнасці ёсць, іх шмат. Гэта здорава, што людзі хаця бы так умеюць збірацца, да. Вось, але, канешне, гэтага недастаткова, каб была нейкая дынаміка ці развіццё. Вось так адпавёў. Можа, трохі блытана, але паспрабаваў з розных бакоў. Міхась, вось ты адказваючы на маё пытанне пра тое, якіх як бы каштоўнасцяў там можа не хапае для яднання беларусаў, сказаў, што вось да ўсяго хапае, просто прыміце кшталту, што супольнасці мяняюцца, пераходзяць з адной у іншую і гэтак далей. І што гэта просто як чысціць зубы і як там лічыць да 10, трэба з дзяцінства гэта атрымліваць. І вось я як цяпер будучая мама, ужо шматдзетная, падумала пра сваю сям'ю як пра супольнасць. І вось пра тое, што ў мяне як бы фактычна ёсць магчымасць як бы чамусьці навучыць закласці нейкія там каштоўнасцю у межах сваёй супольнасці, у большай яе часткі, таму што яны дзеці як бы падпарадковваюцца. І вось я зноў жа перафразоўваючы сваё пытанне трошкі, як бы якія вось каштоўнасці спрыяюць таму, каб супольнасці былі стабільныя, каб супольнасці былі моцныя, не ведаю, чалавечныя. Вось ёсць нейкі, можа, ўжо спіс, ты там, а можа яго няма, я просто дакалупваюся да таго, чаго яшчэ немагчыма падсумаваць. Вось якіх каштоўнасцяў трэба закладаць, каб супольнасць замацаваць неяк? Ну, цікава, я такую трохі дыгрэсію зраблю, да, я ўжо запісаў пытанне, каб яго не забыць, што вось гэта, ведаеш, ёсць такія музычныя гурты, да, музычны гурт, все ведаюць, сотні, тысячы гэтых музычных гуртоў усюды, і вось гэтыя калектывы, яны вельмі такія вось, як бы, найчасцей яны арганічныя, да, хаця там ёсць, магчыма, нейкія кантракты, магчыма, там ёсць нейкія, там за гэтым усім стаяць там прадзюсары і бізнес, да, вось бізнес, дарэчы, вось, але яны збіраюцца, як яны збіраюцца, таму што што-то ёкнула, да, ёсць нейкія тэмы, якія яны хочуць паказаць свету, да, ім хочуць пранесці ад сябе там, да, вось, да, далей, да, вось. Штосьці можа прадацца, штосьці можа не прадацца, но гэта іншае пытанне, как бы аснова ў тым, што гэтыя людзі там, іх на пачатку 3-5, да, збіраюцца менавіта таму, што у іх что-то там засвербела, да, і збіранне вось гэта адбываецца вельмі такім непрадказальным. Нельга напісаць адзін сцэнарый, як гэтыя людзі збяруцца, ці сядуць там на 2 вечара на семінары каком-нибудь, да, і згенеруюць там музычную банду. Вядома, такое таксама можа быць, я не выключаю, але хутчэй за ўсё 99% па-іншаму збіраюцца, да? Ну, вось. І гэта тое, што вось адказ на менавіта што будзе ляжаць далей, да, якія каштоўнасці там будуць ляжаць, таму што людзі сабрались, таму што яны ўбачылі аднолькава недасканалы свет, да, вось, і далей яны ідуць у гэты недасканалы свет ужо са сваёй мадэлі, сваім вобразам, са сваім ідэалам, да, і вось у практыцы гэтага руху да ідэалу пачынаюць выпрацоўваць вось гэта пытанне, як мы дойдзем да яго, да, на пачатку, магчыма, там адна песня ў гэтых музычных гуртоў, другая, трэцяя, і там ужо адбываюцца розныя там дынамікі, да, ў гэтых калектывах. Мы часта можам нават бачыць, што гэты калектыў там з 5 чалавек 3 разы падзяліўся, да, вось, і мы, как бы, трохі, может быть, сумна, таму што там, не ведаю, вакаліст отваліўся, ці яшчэ хтосьці, бас-гітарыст, это не так сур'ёзна, таму што вакаліст, как бы, ён заўсёды ў медыа-цэнтры, да, мы не заўсёды разумеем, што бас-гітарыст таксама пісаў, напрыклад, тэксты, да, вось, і таксама задаваў нейкія, не ведаю, там, сур'ёзныя працэсы ўнутры калектыва.
Вось, і тое самае, напрыклад, калі мы пра сям'ю кажам, я не хачу тут прям паглыбляцца ў какой-то канкрэтны выпадак, але сям'я гэта супольнасць менавіта, якую аб'ядноўвае агульны побыт, да? Я, можа быць, вельмі кансерватыўна скажу зараз. Вось. І ў аснове сям'і ляжыць перадача пабытовай веды, да? Што вось, ну, дзеці, якія з'яўляюцца ў сем'ях, яны атрымліваюць пабытовую веду, да? Часам яны могуць прыняць светапогляд бацькоў, да? Там часам могуць прыняць яшчэ нейкія гісторыі ад бацькоў, могуць прафесію ўзяць, да? Пайсці, напрыклад, па супольнасці агульнай там практыкі, да? Вось, могуць мець падобныя палітычныя погляды там і гэтак далей, але хутчэй за ўсё так не будзе, ну, у большасці выпадках, да? Асабліва у такіх грамадствах, якія я подразумеваю адкрытыя, дынамічныя, да? І наогул мэта мая гэта вось гуманітарная тэхналогія адкрытага і дынамічнага грамадства, да? Я тут не ёсць як бы такі, як бы вельмі нейтральны, я бачу, ну, я таксама закладаю ў гэту тэму сваю візію, свой ідэал, да? Вось, і таму ў сем'ях, бачыш, мы можам спрабаваць перадаваць усё, што заўгодна, але асноўнае, што мы перадзім, гэта пэўны побыт, да? Пэўны стыль побыту, да? Вось, які будзе там рэплікавацца дзецьмі, ну, у залежнасці, колькі гэтыя дзеці будуць з бацькамі, да? Вось. А што казаць пра беларусаў? Таких каштоўнасцяў не хапае. Тут, бачыш, я таксама пра гэта думаў так доўга, типа, а што такое беларус, да? Што там у аснове? Побыт, агульны інтарэс, агульная практыка, да? Вось я спрабаваў неяк сабраць гэты канструкцыі. Гэта такая больш ужо супервялікая, ну, это супервялікая група, это мільёны людзей, да? Вось я ж кажу, у меня там до 10 чалавек, умоўна кажучы, да? Мой інтарэс. Вось. І тут вельмі как бы складана все атрымліваецца, да? Таму што мы не можам сказаць пра агульную тэрыторыю, да? Вось, як я разумею, все раскіданы па розных тэрыторыях. Мы можам, магчыма, сказаць пра нейкі агульны побыт, да, который злапалі на нейкім этапе, да. Вось. Мы, магчыма, можам распавядаць пра нейкі агульны інтарэс, там практыку дзеяння, да, ці сітуацыю, вось гэта 2020, які ўжо ўзгадваўся тут, да, што сітуацыя там узнікае і далей. І вось менавіта гэтыя базы ствараюць для нас стартавы вот этот падыход. І тут пытанне якасці матэрыялу, да, умоўна кажучы, я сустракаюся з кімсьці іншым, і тут залежыць усё, наколькі я і хтосьці іншы, яшчэ можа быць хтосьці адзін, да, рэфлексуем, як мы ідзем да мэты, да, як мы ідзем да нейкага там ідэалу. Вось. Што мы змяняем? Мы хочам сустрэцца, напрыклад, у выходныя, паглядзець, не ведаю, футбол, іх добра адпачыць, да, і гэта можа быць устойлівы калектыў, дарэчы, даволі доўга існуючы, вось, таму што, ну, ён патрабуе мінімальнай энергіі, да. Ці я, напрыклад, хачу адукаваць сябе, да, я хачу там разам траём, ці вот эти вот спікінг-клабы, да, которые вывучаць нейкую мову. І тут все залежыць, якія людзі трапілі ў гэты спікінг-клаб, і далей будзе культывацца каштоўнасці, да. Потому что ёсць же суполки, ну, такие даволі, назовем, ну, можно их назвать там разбуральными, да, они збираюцца, каб разбураць іншых. Это таксама супольнасць, у іх таксама ёсць свае каштоўнасці, просто гэтыя каштоўнасці не тыя, которые мы падзяляем, да, вось, але дынаміка ў іх вельмі падобна. Я, дарэчы, навіны з такой, як бы, гляжу, разуменнем, да, что вот ёсць же каштоўнасць, она мне не вельмі падабаецца, но я павінен ее супольнасці, она мне не вельмі падабаецца, я хачу яе, як бы, все ж таки вывучыць і паглядзець, як яны там триггерать с собой, да, потому что вельмі падобна і ў тых супольнасцях, которые падаваюцца, але таксама іх триггерить, да. Ось, таму пра каштоўнасці наступнае, што гэта ёсць, ну, калі так падсумаваць, гэта ёсць тыя каштоўнасці тых, хто злучыўся на пачатку, да, ось, яны могуць неяк прыйсці ў гармонію, да, і стварыцца гэта ядро, да, каштоўнаснае, да, вот это вот інтэлектуальная іх частка. Ці гэта можа быць, што ўзнікла ў дарозе, да, у шляху да ідэалу. Вось. Ну і тут уже мы розныя фільмы можам, розныя гісторыі згадаць, да, што там паварачваецца. Вось так. А мне тут падчас таго, як ты распавядаў, узнікла такая думка пра матывацыю людзей далучацца да супольнасці. Вось я вось так падумала, як прыклад. У мяне, напрыклад, ёсць сваячніца, якая там кожную нядзелю ходзіць у касцёл. І я вось, ну, размаўляючы з ёй, там, ведаючы, яе матывацыя не рэлігія, не вера ў Бога, а ёй падабаецца вось гэта суполка, там у яе сяброўкі, вось яны там штосьці пасля касцёла з там ксяндзом гарбату п'юць. Вось яе гэта, яе матывацыя нейкая больш асабістая, чым вось такая агульная мэта. Калі я думаю
думаю пра сябе, моя матывацыя займацца там беларушчынай, актывізмам, гэта вось супадзенне фактараў. Першы, я ўсё-таки веру, я такой чалавек мары, там, чтобы беларушчына жыла, для мяне важна, і другое, гэта, конечно, мне цікава, вось мне цікава медыа, мне цікава размаўляць, там, ну, то вось супадзенне такой агульнай нейкай мары і вось асабістых, нават, можна, там, карысных нейкіх мэтаў. А як ты думаешь, якая ўвогуле, ну, ці гэта, як это сказаць, частая з'ява для людзей, якая іх матывацыя вось далучацца да супольнасцей? Ну, наогул цікава слова далучацца, гэта такой канструкт цікавы, да? Да, вядома, все мы далучаемся, я таксама далучаюся. Тут просто, што вось вельмі слушна сказала, што як бы у кожнага ёсць нейкія свае рэзоны, да? Але глядзіце, мы калі далучаемся да нейкага калектыва, ну, ці мы далучаемся да нейкага аднаго чалавека, які што-то ў галаве, не толькі ў галаве задэклараваў, але задэклараваў адкрыта, так заманіфеставаў у эфір, да? Вось мы маніфестуем у эфір, і камусьці гэта падабаецца і далучаецца. І вось цікава, што тут, калі мы кажам пра матывацыі хутчэй індыкатар стану энергіі, у якім знаходзіцца чалавек на сёння. Вось. Гэта не тое, што будзе чалавека там пастаянна адно і тое ж, яно вельмі дынамічна. Вось. Гэта не тое, што можа, як бы, хапіць чалавеку, каб да чагосьці далучыцца. Я вось працаваў цікава са студэнцкай такой супольнасцю, вось, ужо пасля таго, як, ну, як бы, экзайл, палітычная міграцыя, да, вось. І што я назіраў? Мне таксама задалі такое пытанне. Вот у нас там людзі з рознай матывацыяй, как это все пажаніць, вось. Я кажу, а вот никак. Чаму? Таму што матывацыя – гэта індыкатар унутранай энергіі, да? Умоўна кажучы, на што я здольны? Я здольны папіць гарбату, хорошо паразмаўляць, правесці час, ці я хачу, напрыклад, навучыцца нейкім скілам, да, каб зрабіць сваю, там, не ведаю, у будучым, магчыма, кар'еру і напісаць в CV, там, што я валанцёрыў у нейкім, там, не ведаю, ці праекце, ці ініцыятыве, там, сацыяльнай, да? Ці я насамрэч маю просто каласальную колькасць энергіі, якая я хачу патраціць на змену света гэтага, да, ну, на выпраўленне, на імплементацыю ідэала, які ў маёй галаве там вось пастаянна фантануе, да, і вось гэта гісторыя пра матывацыю. Раней я гэта успрымаў на Сірыю, нават пісаў анкеткі там, калі вот валанцёры до нас таксама далучаліся вось у Фаланстер, да, грамадскае аб'яднанне, які там з 10 по 20 год я вельмі плотна займаўся і на такім сацыятэхнічным узроўні і на практычным узроўні. Вось я пішу анкету і так как бы спрабаваў там знайсці прям матывацыі, которые можна было, не ведаю, адкуль выкапаць. Вот. І ўрэшце я зразумеў, потому што праз мяне прайшло просто, ну, вот эти анкеткі я прагартаў там у залежнасці ад гісторыі, але гэта сотні анкет, да, розных. І прычым людзі таксама, я іх бачыў пасля, што в анкеце, што чалавек, да, гэта гісторыя. Таму гэта, як бы, матывацыя хорошы індыкатар, што чалавек патэнцыйна можа рабіць. Но на гэтым у сэнсе пабудовы калектыва, напрыклад, калі далучаецца. Калі чалавек далучаецца да калектыва, ён матываваны тым ідэалам, які дэкларуюцца супольнасцю. Вось гэта асноўная матывацыя. Калі мы пачынаем шукаць іншыя матывацыі, кшталту там, ну, я хачу там бавіць час, мне сумна, я хачу просто дапамагчы, гэта не супольнасць, гэта прыхільнікі. Вось, дарэчы, я на пачатку казаў, што супольнасці вельмі яскравыя межы, да, вось. Таму, калі мы разважаем, ужо класіфікуем гэтыя матывацыі, то мы хутчэй за ўсё маем гісторыю з прыхільнікамі, якія часам кранаюцца супольнасці, да, часам у ёй неяк узаемадзейнічаюць, но гэта не ёсць супольнасць, вось у чым фішка. Гэта ёсць тое, што называецца, не веду, мікракліматам, нейкай такой эка-ландшафтам, да, там, вось, як то, змяшчаючы ландшафт, вось, сацыяльны ландшафт, да, вось. І гэта, дарэчы, супольнасць таксама можа рэгуляваць, да, які ландшафт вакол супольнасці будзе. Вось, гэта тое, што я хацеў бы сказаць пра матывацыі, да, што людзі, якія далучаюцца да існуючых калектываў, яны матываваны мэтай гэтага калектыва. Іншага не можа быць. Ну, в сэнсе, іншага гэта значыць фрірайдеры, гэта праблемнасць, патэнцыйная будучая праблемнасць з таксічнасцю, з рассінхранізацыяй там калектыва, з канфліктамі, ось, і
Дарэчы, такую класіфікацыю таксама я ее уже прагаворыў, зараз паўтару, што ёсць такія 3 ранга асноўныя суполак. Вось вы можете пасля нашага там запісу паназіраць, да, што называецца супольнасцямі. Першы гэта супольнасць, якая задавальняе свае патрэбы, да? Людзі туды трапляюць у асноўным. Вось там ты прачытаеш как бы матывацыі. Другое супольнасць, якая спрабуе змяніць свой унутраны свет, гэта значыць усе дзеянні накіраваны на саміх удзельнікаў, да? Яны хочуць змяніцца ўнутры сябе. Вось, умоўна кажучы, яны адчуваюць, што іх унутраны свет недасканалы і яны яго удасканаліваюць, да? Вось. І трэці тып супольнасцяў гэта тыя, хто накіраваны менавіта на змену асяродка, да? Не ведаю, асяродак можа быць маленькае мястэчка, вуліца ці, не ведаю, весь сусвет, да? Вось, тут няма межаў, да? Вось гэта 3 крокі паназірайце, і там как бы ўсё з матывацыяй стане зразумела. А як жа быць суполкамі, якія і тое, і для ўнутранага, і для знешняга? Я вось пра ласкатух падумала. Я як бы ў ласкатухах супольнасці, таму што я адчуваю сваю недасканаласць. Мне здаецца, гэта да канца маіх дзён. Я адчуваю, я буду недасканаласць. Вось ёсць матывацыя паляпшаць сябе праз стасункі і размовы з іншымі. Але таксама я не згодна не паляпшаць свет, а толькі паляпшаць сябе. То бок я і такая. Вось такія суполкі, яны маюць месца жыць? Ці там наканавана памерці? Не, усім наканавана памерці, гэта, кстати, знікнуць, да, будзем называць, таму што знікненне супольнасці гэта не знікненне чалавека. У чалавека ёсць дзесяткі шансаў ствараць штосьці новае. Гэта, што з'явілася адно і знікла, пасля узнікае новае. Пытанне энергіі, да, ці будзе дастаткова вось энергіі. І тут пра вось, тваю матывацыю, напрыклад, усё ж такі што-то у вас ёсць, тое, што вас аб'ядноўвае. Вядома, у тебя может быць яшчэ 20 іншых, але вось тое, што у вас, калі вы бачыце нейкі агульны ідэал свой, да, то хутчэй за ўсё к вам будуць прыходзіць на базе гэтага ідэала, што вы самі, пакуль вы трымаецеся ўнутры гэтага ідэала, да, і хочаце яго, рэфлексуеце яго калектыўна, да, таму што, як бы, прыходзіць жа новы чалавек, далучаецца, я вярнусь да пытання, ён далучаецца, ці яна як? Глядзіць на калектыў, окей, клёвая ідэя, ці, напрыклад, там класныя людзі, вось, і як толькі чалавек прыйшоў, гэта не значыць, што ён далучыўся насамрэч, да, ён проста як бы пачынае навігацыю супольнасці, да, вось гэту навігацыю, гэта па сутнасці такі працэс самавызначэння, да, як бы чалавек пачынае сябе самавызначаць. Дзе ён можа вызначаць сябе, да, у мэце. І гэта першае, што як бы важна, да, вядома, гэта не тое, што чалавек можа першым зрабіць, а ён все ж, может, дзяўчына спадабалася, ідуць як у супольных такіх, абсалютна, прыходзіць дзяўчына, шукае хлапца, ці хлапец шукае дзяўчыны, і гэта, як бы, мае гісторыі, я вас назіраў за такімі, гэта нармальна, да, пытанне, што гэта не будзе супольнасцю, гэта будзе яшчэ вось пачаткам навігацыі, пачаткам самавызначэння ў супольнасці, да, вось, і праз гэта праходзіць, кожны. На пачатку, так, 2-3 чалавека адбываецца вось гэта першасна такая сплаўка, да, яна больш хуткая, самая моцная, дарэчы, да, вось гэта сплаўка адбываецца на пачатку, таму што людзі самавызначаюцца вельмі доўга, да, яны як бы ідуць вот этой групе, калектыву даволі доўгі час, да, вось я, напрыклад, вось, моя жонка займаецца памылкай, да, і калектыў сабраўся, першыя камунікацыі пачаліся там 10 год назад, умоўна кажучы, да, і паміж людзьмі, якія ствараюць памылку, да, атрымліваецца, што проста сустрэцца, пагутарыць недастаткова, да, пасля пачынаюць штосьці трыгерыць. Вось, і першыя людзі сабраюць, окей, але пасля наступна як бы накідваюцца на гэту сістэму. І там як бы хочацца, вот как бы хутчэй, да, хочацца, каб больш прыйшло, да, вот чаму нас так мала, да, давайте збярэмся яшчэ там, не ведаю, каб у нас вот 5, да, а трэба быць 25, Вольга, это нашы тэмы, да, да 25 шалта, вось. І пачынаецца паскоранае вось гэта самавызначэнне. Некаторыя моманты выпадаюць. Напрыклад, самавызначэнне па мэце, можа быць, адбылося. Самавызначэнне па ролі, магчыма, адбылося
на пачатку, пасля самавызначэння па месцу, да, дзе я знаходжуся, тому што ў супольнасці ёсць яшчэ самы такой раскалёны энергетычна частка, гэта ядро, да, это аснова, ну, звычайна, хто у вас аснова, да, хто там самы завадзіла, да, хто ў сярэдзіне гэтага руху знаходзіцца, да, броўнаўскага ці нейкага накіраванага, неважна. Вось, гэта ядро, да, чалавек можа сказаць, я хочу как бы 100% 200 себя і быць ядры. Ці чалавек кажа, я буду лепш там вот как бы дапамагаць эпізадычна, гэта прыхільнік, гэта па сутнасці за мяжой супольнасці ўжо, да. І вось гэта я як бы заклікаю не блытаць, да, асабліва хто займаецца будовай сваіх суполак, што як бы людзі, якія кранаюцца толькі нейкім адным бокам ну, как бы матывуюцца не мэтай, да, не ідэалам супольнасці, гэта хутчэй за ўсё прыхільнікі, вось. І гэта класна, таму што чым больш прыхільнікаў, тым больш патэнцыйна удзельнікаў, калі мы кажам пра колькасць, да, вось. І нават калі гэта не больш удзельнікаў, гэта класны мікраклімат, да, ось, якім, да, не мікраклімат, назовем так, а асяродак, ландшафт, да, в якім созревает гэты плод, супольнасць, да, ось. Но ёсць яшчэ удзельнікі, якія пастаянна ў тэме, але не гараць той тэмпературай, як ядро, да, ось, але яны ў пастаяннай тэме. Вось гэтыя тры ўзроўні, ядро, удзельнікі, гэта супольнасць, да, а прыхільнікі гэта ўжо як бы падаецца, што супольнасць, да, і вось гэта вельмі важна адрозніць. Я вернусь да гэтых музычных гуртоў, там вельмі класна гэта бачна, да, што мы маем ядро, да, мы маем там нейкіх пастаянных, там, не ведаю, удзельнікаў вакол гэтага ядра, і мы маем, ну, тысячы, мільёны, в залежнасці ад музычных гуртоў, прыхільнікаў, да, вось. І там, на ўзроўні прыхільнікаў, гэтай матывацыі заквітаюць ва ўсім. Вось, заквітаюць, так. Таму, сябры, калі вы прыхільнікі Ласкатух, вось, таму ставце падабаечку, дзяліцеся нашым каналам, падпісвайце, распавядайце пра нас, давайце будаваць супольнасць Ласкатух. Ну, я так зразумела, што хаця матывацыя гэта і слабая рэч для там далучэння да суполкі, адзінае, што вось можна зрабіць, гэта трансляваць свае вось гэтыя ідэалы як мага гучней, і тады павышаюцца шанцы, што пачуюць гэта тыя, каму гэта адгукаюцца, і ў каго там энергія ўжо адпавядае, то бок трэба па сутнасці больш трансляваць сябе, каб знайсці вось гэтых людзей, якія ўжо гатовы. Ты іх, таму што не можаш падрыхтаваць іх узровень энергіі, шмат ад чаго залежыць. Трэба проста трансляваць сябе, як бы свае ідэалы, каштоўнасці, ну і мэты таксама. Хаця гэта, ну, як я зразумела з таго, што ты кажаш, менш важна, але ўсё яшчэ важна вось гэтыя моманты трансляваць. Правільна гэта ці не зусім? Ну, ведаеш, самае галоўнае, што, ведаеш, у вас ёсць такая прикол цікавый, да, который ранее, там, 15 год назад в интернете был, я просто динозавр с интернета, да, тому я как бы ведаю, что в интернете было 20-25 год назад, ось, але інший, хочу сказать, был такий ролик, может, він до гэтага лише крутится, кто-то там починает танчить, да, на пляже, пасля долучается інший, танчить весь пляж, да, ну, это такой, как бы, подається, такой трохи біхевіарыстська штука, да, она там не тычыцца нейкіх рефлексій, так ось, калі пэўная група людзей постоянно рефлексуюць сваю мэту, да, вось, і ідзе да ёй, робіць нейкія крокі, да, ну, практычна дзейнасць робіць, да, вось, тады іншыя будуць гэта бачыць, таму што, ну, калі гэта не супольнасць накіравана ўнутрана на сябе, да, ці там на, ну, не закрытая, да, умоўна кажучы, ад іншых, то гэта і ёсць у пэўным сэнсе маніфестацыя. Вядома, можа быць маніфестацыя, ну, умоўна кажучы, накіраваная на рост, на рост гэтых, на рост колькасці чагосьці, да, колькасці прыхільнікаў ці колькасці там сваіх удзельнікаў, ці наогул пакрыццё нейкай медыа, пакрыццё, не ведаю, ну, медыа пакрыццё гэта прыхільнікі, да, вось, і таму тут маніфестацыя знешняя, гэта не абавязкова, абавязкова рэфлексія калектыўная. Умоўна кажучы, калі калектыў з двух людзей ідзе да мэты рэфлексіўна, да, умоўна кажучы, разумее кожны крок, разумее стан змены сваіх этапаў, да, разумее, што вось калі ўжо 3-й год, то значыць, хутчэй за ўсё калектыў будзе у пэўным сэнсе радыкальна кудысьці, ну, змяняцца, вось. Вось гэта важна, да, вось менавіта рэфлексія. Гэта рэфлексія, як, напрыклад,
як сказаць, якая пабудавана выбудовай пэўнага свету, да, унутранага свету, перш за ўсё, да. Калі ёсць вось это унутранага света, тады атрымліваецца цікавая гісторыя, што мы перадаем не толькі веду пра ідэал, которая супер важна, але мы яшчэ перадаем веды пра форму дзейнасці, у якой мы прыбываем, да, мы перадаем каштоўнасныя практыкі, культуру пачынаем перадаваць, да, і вось гэтыя новыя генерацыі, которые ўжо маюць большую энергію, да, вось, а новыя генерацыі заўсёды, калі мы іх не зарэдукуем, не спецыфікуем, да, нейкую маладую энергію ў супольнасці, яна заўсёды больш. Ці не будзем рабіць селекцыю, чтобы она была менш. Можна таксама так рабіць, і гэта насамрэч шмат хто робіць. І тады у нас ёсць магчымасць, да, вось гэтай как бы доўгажыхарства працягнуць гэта знікненне натуральнае, да. Тады прыходзіць другая генерацыя супольнасцяў, супольнасць, да, вось у гэтых калектыў там з 2, 5 там ці 10 чалавек. І там пачынаюцца іншыя працэсы, да. Умоўна кажучы, старик не значыць, што он знікне, да, але яго роля будзе мяняцца. І гэта бачна насамрэч на калектывах, як там мяняюцца ролі пастаянна, да. Ролі гэта таксама нейкая рака, да, роль гэта ці там удзельнік, это не ёсць адна роль, да, адзін удзельнік і адна роль, наўрад ці вы бачылі такія калектывы, дзе там увесь час адзін удзельнік у адной ролі, гэта хутчэй за ўсё нейкая фармальная структура, чым нефармальная, да, вось. І таму другое пакаленне, вот маніфестацыя сваіх ідэй, да, ідэалаў, практык, культуры, наступному пакаленню гэта насамрэч важней, потому что про гэта забываецца, да. Вось мы звычайна, не мы, я не хочу казаць за всіх, але за сябе, да. Я вось у сваёй практыцы забываў гэта, да. І я бачу, што маніфестацыя, унутраная маніфестацыя, яна чаму як бы менш становіцца, тому што супольнасць у сваім залатым веку, а гэта как бы пенсіянеры, retirement, да. Вось калі супольнасць уже там больш за палову, там умоўна кажучы 2,5-3 год, яна звычайна дасягае пэўнага ўзроўню, да, і гэты ўзровень дазваляе супольнасці атрымаць вельмі высокі знешні аўтарытэт, умоўна кажучы, у вас берут інтэрв'ю, у вас там 100-500 падпісчыкаў, там і гэтак далей, і знешнія індыкатары, да, вот этого шляху да мэты, яны становяцца больш ачароўваючы, чым вось гэты як, да, гэта адбылося. І новая генерацыя, якая прыходзіць у групу, яна ачароўваецца менавіта вот этими снапшотамі, да, здымкамі супольнасці. Бачыць, наколькі як бы вот это маніфеставанне знешне выглядае атракцыйна. Але як это прыйшло? У новага пакалення няма. І вось на твоё пытанне, Яна, да, што як бы распавесці як, вось гэту гісторыю шляха, да, гэта, на мой погляд, нашмат важней, чым маніфеставаць просто, напрыклад, мэту, да, которая важна, таксама важна маніфеставаць мэту, ці там, не ведаю, рабіць какой-то media coverage, да, вось на гэта. Вось гэта моя, как бы, не ведаю, думка, мораль, ці досвед, ці тэорыя, метод, вось такое. Вельмі класна. Я вось задумалася зноў жа пра сям'ю. Вось я сказала, што важна там маніфеставаць ідэі, каштоўнасці свае вось трансляваць. Ты вось яшчэ адзначыў, што важна яшчэ расказваць пра шлях гэтай супольнасці, каб не было такога, што ўсё добра, ужо не трэба ведаць, як да гэтага добрага прыйшлі, таму што як бы само сабой зразумела, што ўсё будзе добра, нават калі нічога не рабіць. І вельмі крута ты сказаў, вось я задумалася менавіта пра гэты пункт, што важна працягваць пастаянна рэфлексаваць, нават калі ты там у залатым гэтым веку, вось над тым, што далей з супольнасцю, што зараз адбываецца. Вось гэта я для сябе вынесла з гэтага, што вось нават у сям'і, калі ты ўжо адчуваеш, што ўсё добра, ўсё рэальна добра, і ўнутры, і звонку знешнія паказчыкі добрыя, трэба працягваць як бы, не то каб капацца, але рэфлексаваць, а вось што зараз адбываецца, а вось што яшчэ ў будучыні можа адбывацца, неяк рэфлексаваць у межах вось гэтай супольнасці. І вось у працяг гэтай тэмы, ты вось якраз класна адзначыў, тут задалі пытанне. Такое вельмі практычнае пытанне, таму што мы шмат ужо на тэорыі надалі. Людзі хочуць канкрэтныя спісы, нейкія анкеты, каб зразумець, якія адбываюцца змены ў супольнасці і у які бок накіроўвацца супольнасці. Вот Тацьяна дзякуй за пытанне. Вось штось такое канцэнтраванае,
практычнае хочам ад цябе. Ну да, для гэтага трэба прайсці курс практычнай сацыятэхніка, да, это я так анонс раблю. Насамрэч, ну, мы пачынаем, я пачынаю, насамрэч, я веду курс, да, пачынаю у кастрычніку, да, і гэта насамрэч, я вярнуся да гэтай рэкламкі, которую ты рабіла на пачатку, што гэта, да, гэта курс даволі доўгі, і он у суме там 5 месяцаў, можа нават трошкі больш, таму ён разбіты на 2 таких, назовем, семестра сесіі, да, вось, і я працую там з максімум 5 людзьмі на працягу гэтага часу. Вось. І там, да, там мы вельмі дэтальна пагружаемся ва ўсе гэтыя больш такія практычныя моманты, ну, каб гэта ўсё праглядзець на нейкіх прыкладах рэальных суполак, якія існавалі ці якія існуюць. Вось, і там будзе, ну, там будзе ўсё відавочна. Але калі казаць пра менавіта агульную матрыцу, да, вось гэтых імператываў, там назовем, да, псіхаінтэлектуальных наратываў, імператываў, якія існуюць на кожным этапе. Іх там 8 я ўзгадваў. 8 узгадваў. Я 8 узгадваў, да, зараз могу што-небудзь забыць, але ў нас, глядзіце, у нас, калі ўзяць такую от мадэль, па якой я працую, да, гэта значыць, ёсць узнікненне, да, вось гэта сплаўка, пра якую я ўжо узгадваў, ёсць развіццё, да, вось гэта, умоўна кажучы, пачатак, рост, да, я яго называю. Пасля ёсць пераходны ўзрост, правильно? У нас всіх ёсць пераходны ўзрост, ён кароткі, але ён важны. Вось ёсць зрэласць, я разбіваю зрэласць на раннюю зрэласць і познюю зрэласць, ёсць перыяд стрэса, вось, ёсць перыяд пасля стрэсу у нас ідзе гэты залаты век, і адбываецца пасля залатога века знікненне, да, ось, ну, там, смерць супольнасці, умоўна кажучы, і далей у нас апошняя, гэта мемарыяльная фаза, гэта вот этот ріп, да, і там, дзе што-то напісана важнае, да, ось. І ось тут, карацей, ось на кожным з гэтым этапе ёсць свая дамінанта, да, такая вот псіхаінтэлектуальная дамінанта. Напрыклад, калі мы кажам пра пераходны ўзрост супольнасці, то тут будзе будь па-мойму, а не па-вашаму, да? Калі мы кажам пра рост, будь тым, кім мусіш быць, да? Калі мы кажам, напрыклад, пра стрэс, пра зрэласць, да? Такі агульны гэты імператыў, гэта будь сабой, да? Вось усе ў зрэласці, я думаю, да? Ну, мы зрэлыя людзі, да? Мы мусім, я хачу быць сабой найперш, да? Вось як бы як чалавек. Супольнасць таксама ў зрэласці хоча быць сабой, да? Вось. Ёсць яшчэ этап вось гэтых стрэсавы, яго можна назваць надломны этап, можна назваць там, ну, по-рознаму называць, можна, я называю его стрэсам, да, таким, потому что у гэты момант адбываецца энергетычны спад, да? Вось, я, па сутнасці, апісваю энергетычную, назовем, крывую, да, супольнасці. Вось на гэтым стрэсе дамінанта мяняецца, і тут атрымліваецца, мы стаміліся, да, мы стаміліся ад чагосьці, да, ось, умоўна кажучы, мы стаміліся ад нейкіх падзей, ад формы дзейнасці, ад нашых, не ведаю, лідарскай мадэлі, ад нашай іерархіі, не ведаю, ад нашых камунікацый, вообще, ад всяго стаміліся, да? Але пасля гэтага мы бачым вось гэты будь такім, як мы, да? Гэта наша зрэласць. Я думаю, што бацькі звычайна дзецям у такім пэўным сэнсе кажуць, будь такім, як я, да? Ну, может быть, не прямо. Ось, якая мудрыя бацькі кажуць, да? Типа, як бы дэкларуюць мадэль падобную, да? І вось будь такім, як мы, да? Вось тут узнікае моцнае мы, вось, але, канешне, энергія ўжо ідзе на спад, да? Ну і далей там вельмі класічная, дарэчы, у беларусаў, вось гэта, дарэчы, цікавае такое, я нават злапаў, што у этапе знікнення мы маем дамінанту кшталту «я міма прахадзіў», да? Умоўна кажучы, ужо няма калектыўнай дамінанты і застаюцца толькі індывідуальныя дамінанты, кшталту я іх не ведаю, я прахадзіў міма, да? Типа я адыходжу, да? І вось гэта там, ну, у кнізе я апісваю шмат прыкладаў, да, як гэта можа адбыцца менавіта на этапе знікнення, але таксама на знікненні мы бачым дакладныя вось гэтыя, як бы, сігналы, што было мы, а стала я, да, вось гэта, таму што калі мы зрэласць назіраем, то там моцнае мы, да, ну, не ў зрэласці моцнае мы, а ў залатым веку моцнае мы. Вось. Наконт гэтых дамінантаў яшчэ важна зразумець. Гэта дамінанты ў галаве
чалавека, які самавызначаны ў супольнасці, да? Это значыць, калі я з'яўляюся, вот этот вот перахожу бар'ер з яны ў мы, да, я могу сказаць, я мушу быць тым, кім я мушу быць, да, умоўна кажучы, якая роля найбольш важная на пэўным этапе супольнасці, да, і тут пачынаецца як бы праца і над сабой кожнага чалавека, да, вось у гэтай супольнасці, і калектыўная, да, вось, умоўна кажучы, гэта і калектыўны, і індывідуальны імператыў адначасова. Вось. Тое сама будь, там, напрыклад, будь сабой, да, вось у гэтай самай высокай хматычнай фазе, назовем так, да, вось там і супольнасць будь сабой, да, гэта такі пік эмансіпацыі, пік аўтаноміі, да, вось гэтага такого дзейнасці пік, да, калі суполка максімальна становіцца суб'ектная, да, вось гэта суб'ектнасць, канцэнтрацыя суб'ектнасці, вось. Будь такім, як мы, гэта старікі, которые хочуць завербаваць маладое пакаленне, как бы стварыць клонаў, да, вось гэты час, як бы, кланирование, конечно, уже поздно для клонирования, но вось тады ён найбольш праяўляецца. Вось такія дамінанты, да, вось гэта, як вы сказали, людзі пра анкету, да, каб выяўляць змену свойства. Вось калі улічваць вось гэты дамінанты, спачатку трэба проста ўзяць нейкую канкрэтную суполку, у якой вы прыбываеце, да, ці ў якой вы прыбывалі доўгі час, і паспрабаваць рэтраспекцыю, да, раскласці на этапы і вось прайсціся пра гэтым дамінантам. І тады будзе прасцей разумець, чаго людзі хочуць і як будаваць там, не ведаю, камунікацыю. Ну, гэта такая, я кажу, гэта не фармат адной гадзіны, у якой мы зараз знаходзімся, уже паза фарматам адной гадзіны, да. Але вось так яно працуе. Разуменне дамінанта ў этапе дае магчымасць глядзець на гэта спакой, захоўваць спакой і накіраванасць. Ну, няма простага адказа, няма проста спіса, трэба зразумець усю гэтую тэорыю, гэтую вось матрыцу класіфікацыі, працэсы зразумець, каб зразумець, якія змены, няма вось простага шляху, я так разумею, да будавання суполкі. Як бы ты не спрабаваў нам сказаць, што ўсё вось прыходзіць, залежыць ад энергіі, все роўна вось не зусім, все проста, не зусім так. Трэба рыхтавацца, вучыцца і разумець усё гэта. Таму, сябры, запрашаем вас на адукацыйныя курсы да Михаіла, калі ён раскажа ўсё ў падрабязнасцях, уладкуе вось все гэтыя тэрміны, усе гэтыя працэсы па палічках, тады ўжо будзе і спіс, вы, можа, самі сабе зробіце. А пакуль радуемся таму, што ёсць. Дзякуй, Михаіл, што ты расказаў нам, даў хоць нейкае разуменне вось нейкіх базавых паняццяў, як гэта працуе, этапаў, дамінантаў, куды глядзець. Для мяне вельмі важна было вось пра каштоўнаснае ядро, зразумець, што гэта не проста нейкая вось, ну вось я адчувала, што важней не мэта, важней не нейкія асобныя сітуацыі, якія вось людзі кажуць, о, чырвоны сцяг, зялёны сцяг. Трэба неяк адчуваць вось каштоўнаснае яднанне у першую чаргу, а потым ужо шмат чаго, канешне, іншага. Але вось ты пацвердзіў гэтае інтуітыўнае назіранне нейкае. Вось, дзякуй табе, Воля. Скажи ты, што ты хацела б напрыканцы сказаць? Я хацела сказаць, сябры, дзякуй усім, хто далучыўся. Усе спасылачкі, якія я скідвала у чаце, прадублююцца ў апісанні пад відэа. Таксама вельмі важна, напішыце, ці вам цікавы такі фармат, прыходзіць на стрымы, задаваць пытанні, слухаць. Таму, калі вам цікава, вось, то мы будзем працягваць, можа, такую новую рубрыку увядзем, стрымаў Ласкатух. Таксама пішыце, каго б вы хацелі пабачыць на такіх стрымах. Дзякуй усім, хто далучыўся. Подписывайтесь на Ласкатух, набывайте книгу, курсы Михаила. Дзякуй усім, да пабачэння. Да. Я хотел сказать, да, прадзамовы кнігі, вось, это, ну, галоўна, это вельмі важна, да, умоўна кажучы, я зараз спрабую самавыдаць кнігу і буду вельмі рады, калі вас зацікавіла гэта тэма і вы прадзамовіце электронную ці папяровую версію, гэта будзе пхаць маю, ну, мой, назовем так, уласны праект наперад, але ён будзе карысны беларусам і, спадзяюся, ну, не толькі беларусам, але я гэта раблю для беларусаў. Так, каму, я думаю, увогуле гэтая тэма цікава, вельмі ахвотна прадзамовіць кнігу. Нават можна не расказваць, наколькі тэма гэта важна. Я думаю, вось як вось Воля, як наша тут суполка актывістаў
адчуваюць унутраным каштоўнасным ядром, што гэта важна. Так што калі вы адчуваеце, што будаванне суполак асяроддзя свайго ці больш глобальнага важна, замаўляйце кнігу. Да сустрэч, да пабачэння. Пакуль. З вами былі Воля Броман, Яна Карслян, Михаил Волчак, Ласкатухі. Всім добрага дня, вечара, у каго які час. Пакуль. Бывайце.